Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. На паўднёвай мяжы новы комплекс пагранічны заставых дзень адкрылі ў Брагінскім раёне. Ад рэабілітацыі да адраджэння у Гомелі абмеркавалі пытанні ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Пераўтварэнне ў сучасны медыцынскі цэнтр. Мазырскі раддом закрываецца на рамонт. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Надзейны фарпост краіны на паўднёвым рубяжы. Новы комплекс пагранічна-заставых дзень адкрылі сёння ў Брагінскім раёне. Гэта ўжо другі аб'ект, пабудаваны ў гэтым годзе па дзяржаўнай інвестыцыйнай праграме. Пра тое, у якіх умовах цяпер жывуць і захоўваюць бяспеку ваеннаслужачыя, раскажа Дар'я Дрожжа. Подразделение ахоўвае сухапутны участак границы з Украінай. Да выканання абавязкаў асабовы састаў прыступіў яшчэ ў лістападзе 2022-го, а зараз у вайскоўцаў з'явіўся новый дом. Я служил еще на старой погранзаставе модульного типа. И могу сказать, что постоянная застава намного лучше, качественнее сделана. И условия жизни в целом намного лучше. Здесь, как дома. Я могу с уверенностью сказать, что пограничная застава – наш дом родной. У зоне адказнасці падраздзялення звыш 15 кіламетраў сухапутнай мяжы з Украінай. Гэта самая паўднёвая пагранічная застава краіны. Надзейную ахову ў дзяржаўнай мяжы гарантуюць найноўшыя інжынерныя рашэнні. Збудаванне з оптавалаконнай сістэмай «Крумкач», аўтаматызаваныя пасты назірання, контрольно-следовая полоса. Этот комплекс один из самых современных на нашем направлении, оборудован всем необходимым для обеспечения охраны государственной границы, жизнедеятельности, личного состава пограничной заставы. Это еще раз подчеркивает заботу главы государства, руководства Государственного пограничного комитета о людях, которые выполняют задачи по охране государственной границы. У комплексе створаны ўсе умовы для эфектыўнай службы і камфортнага побыту. Утульныя спальныя памяшканні і спартыўная інфраструктура, месцы для захоўвання і рамонту тэхнікі, гадавальнік для службовых собак. Мы обеспечены самой современной техникой, вооружением, средствами связи, средствами видеонаблюдения. На пограничной заставе созданы благоприятные условия для проживания личного состава, что позволяет выполнять задачи по охране государственной границы. Унікальнасць аб'екта ў суседстве зоны адчуждзення. Чарнобыльская АЭС усяго за 30 кіламетраў. Побач палескі радыяцыйны экалагічны запаведнік. Але важна, на працягу ўсёй ахоўнай тэрыторыі радыяцыйны фон у межах дапушчальнай нормы. Дар'я Дрожжа, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ад рэабілітацыі да адраджэння шлях даўжынёю ў 40 гадоў. Менавіта столькі прайшло з моманту аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Удзельнікі дыялогавай пляцоўкі ў Гомелі сёння абмяркоўвалі аспекты ліквідацыі наступстваў, перспектыўныя напрамкі развіцця тэрыторый і практычнае прымяненне назапашанага вопыту. Падрабязнасці далей у сюжэце. Аркадзь Герашченко – адзін з тых, хто дапамагаў ліквідаваць наступствы аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Па спецыяльнасці мужчына машыніст-абыходчык турбіннага абсталявання. Але ў 1986-м яго задзейнічалі на пагрузцы мяшкоў з даламітавай крошкай. Усё рабілася, каб не было паўторнага выбуху. Три основных урока, которые легли потом в основу и в ликвидацию последствий. То есть первое – это дезактивация. Второе – это население должно быть информировано. И третье – абсолютной безопасности нет, к ней надо стремиться. Беларусь очень достойно вышла с этой ситуации. Смогли добиться таких успехов, построить атомную генерацию. Она сейчас работает, дает электроэнергию. За 40 гадоў у краіне рэалізавана 6 дзяржаўных праграм. Першыя ставілі галоўнай мэты рэабілітацыю пацярпелых тэрыторый. Правялі адсяленне. Для людзей пабудавалі жыллё і падрыхтавалі інфраструктуру. З 2011 года адбыўся пераход ад рэабілітацыі да сацыяльна-эканамічнага адраджэння гэтых тэрыторый. Мы вкладываем ежегодно средства в производство. Безусловно, мы строим жилье для того, чтобы закрепить молодых специалистов. Мы строим производство, это в первую очередь агропромышленный комплекс, потому что это сельскохозяйственные районы. Но и подтягиваем точно социальную инфраструктуру. Вот, например, в прошлом году мы построили в Хойниках бассейн. Для того, чтобы люди могли заниматься спортом, вели активный образ жизни. То есть мы максимально делаем комфортное для жизни на этих территориях. На пацярпелых тэрыторыях ствараюцца камфортныя умовы пражывання. Для маладых спецыялістаў будуецца жыллё, даюць надбаўкі да заработнай платы. Будуюцца бальніцы, школы, новыя медустановы. У бліжэйшую пяцігодку будзе працягвацца развіццё прамысловага і аграрнага сектара. В каждом из 6 районов будут по несколько ферм будет молочно-товарных строиться, либо будет происходить модернизация уже существующих. То, что касается инвестиционных проектов, это будет создание производства комплектующих на Брагин-агросервисе,
Это модернизация ирисного участка в Нурлянском районе и создание и расширение производства пастилы. То, что касается мостов, тоже во всех районах названных будет производиться реконструкция, модернизация мостов и повышение безопасности системы энергоснабжения. Дыялогавая пляцоўка шлях даўжынёй 40 гадоў аб'яднала больш за 250 прадстаўнікоў розных сфер. Беларусь здолела не проста перажыць негатыўныя падзеі, звязаныя з аварыяй на ЧАЭС, але і адрадзіць пацярпелыя землі, развіваць іх, будаваць стратэгію будучыні. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Земельные участки в 10 районах Гомельской области выключены из лику радиацийно небяспечных. Размова ідзе про перавод у гаспадарчае выкарыстанне 940 гектаров. Таксама адпаведная постанова ўрада прадугледжвае аднесенне больш як 350 гектаров радыяцыйна небяспечных земель адчужэння ў Брагінскім і Веткаўскім районах да земель абмежаванага гаспадарчага выкарыстання. Як запэўнілі ва ўрадзе, пры гэтым будзе забяспечаны кантроль умоў выкарыстання гэтых участкаў і прадукцыі, вырабленай на іх. Ад абсталявання да даху і інжынерных сетак Мазырскі гарадскі радзільны дом з 15 красавіка закрываецца на планавы рамонт. Важную для района медицинскую установу чакае сур'ёзнае абнаўленне. Летась мазырскія медыкі прынялі 1377 родаў, нарадзіліся 1382 малыя. Кваліфікаваную акушэрска-гінекалагічную дапамогу тут атрымліваюць пацыенткі з усяго палескага рэгіёна. У год беларускай жанчыны з абласнога і раённага бюджэтаў выдзелены сродкі на рамонт установы. Таксама на обновление будут накіраваныя гроши, заробленные на областным субботнику. Последний ремонт здания родильного дома проводился в 2004 году. С тех пор прошло уже 20 лет, и все морально устарело. В год белорусской женщины для всех женщин Мозырского района и не только, а для всех жительниц Полесского региона сделан подарок. Выделены средства для проведения текущего ремонта. Учитывая объем проведения ремонтных работ и специфику нашего учреждения, проведение ремонта в присутствии пациентов невозможно. Падчас ремонту дапамога будзе аказвацца ў медицинскім корпусе дыспансэра на вуліцы Малініна. У будынку для радзільнага аддзялення адвядуць цэлы паверх з аперацыйнай і рэанімацыяй. Будзе арганізаваны асобны ўваход з пандусам і пад'езд для аўтамабіляў хуткай дапамогі. Цяжарных без паталогій будуць прымаць у Мазыры. У складаных выпадках пацыентак накіруюць у абласныя установы аховы здароўя. Падстаў для хвалявання няма. Хоць роддом закрываецца на рамонт, медыкі працягваюць працаваць. Плануецца, што абноўлены Мазырскі радзільны дом прыме пацыентак ужо ў лістападзе гэтага года. У Беларусі стартуе рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэсціраванне. Заяву для ўдзелу ў іспыце абітурыент можа падаць, запоўніўшы электронную форму на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю або асабіста. У адным з пунктаў рэгістрацыі, маючы пры сабе дакумент, які пацвярджае асобу. Таксама гэта могуць зрабіць законныя прадстаўнікі непаўналетніх. Кошт удзелу ў ЦТ па адным навучальным прадмеце 4,5 рубля. Аплаціць можна ў адзінай разліковай і інфармацыйнай прасторы. Пасля аплаты абітурыент не пазней за 22 красавіка павінен асабіста забраць пропуск на кожны прадмет, прад'явіўшы дакумент, які сведчыць асобу. Асноўныя даты выпрабавання сёлета 26 і 29 мая, а таксама 2 і 5 чэрвеня. Заваяваць, здзівіць, захапіць голасам, харызмай і абаяннем. Маса задач у юных удзельнікаў музычнага праекта «Фактор бай дзеці». 16 юных вакалістаў, якія прайшлі папярэдні адбор, разам з настаўнікамі адточваюць свае нумары. Ужо заўтра ім трэба выкласціся на максімум, каб заваяваць сэрцы прыхільнікаў шоу. Бо ад рашэння тэлегледачоў залежыць лёс удзельнікаў у праекце. Адна з самых юных, 9гадовая вакалістка Арыя Гёрмес, прадстаўляе нашу вобласць. Ірына Драбышэўская працягне. Калі ўжо спяваць, то да мурашак заваяваць авацыі сэрцы гледачоў. Такі базовый минимум у дзяўчынкі с самым музычным імем Ария. Меня зовут Гермес Ария, мне 9 лет, я из города Гомеля. На вокальном шоу «Фактор бай» 28 детей и 16 месцаў у финале. Стать лепшим хоча кожны. Мне очень хочется пройти финал. На самом деле, главное не победа, главное участие. Но как-то хочется мне победить. 9гадовая удзельніца з Гомеля Арыя Гёрмес уже тыдзень паспяхова праходзіць музычныя баталіі шоу. Спявае на 3 мовах – беларускай, рускай и английской. Я постоянно проговариваю про себя, я справлюсь, я смогу. Я понимаю, что борьба будет очень серьезной. Вот так уже в течение недели. Каждый день включаю и смотрю,
много-много раз. Отзывчивый, талантливый. Это обязательно или по желанию? По желанию. И любуюсь. И желаю ей победы. У бабулі гомельскай канкурсанткі тым часам ужо заканчваюцца супакаіцельныя. Пакуль унучка ў сталіцы гаспадарыць у яе пакоі. Беражэ калекцыю дыпломаў і ўзнагарод. Гэты вялікі музычны трафей арыя здабыла ўсяго за год. Вопыт у нашай канкурсанткі зусім невялікі, але вялізны патэнцыял. Раскрыць яго вось у чым задача. Сцена, она ж не просто у нас поет, она поет вот с душой, открывает всю душу, выкладывается на 200%. Вот она вот своей непосредственностью, вот этим вот харизмой, она захватывает зал. А если не понравится? Я верю, что понравится. За 3 хвіліны на сцэне гамельчанка заваёўвае сэрцы гледачоў і каманды вядучых. Залатая кнопка ад рэпера НК прагучала ў яе падтрымку. За кулісамі між тым хвалюецца мама. Яна, дарэчы, выкладчык па вакале. За цяжкасці прафесіі спачатку не жадала, каб дачка працягнула дынастыю. Заяўку на шоу падалі сябры сямейства. А фактар Бай вырашыў, што арыі самае месца на сцэне. Выходзіць на яе маленькай канкурсанткі спачатку было страшна. Дапамагае талісман, плюшевый зайчик Лёня. И что удивительно, что вот там дети, они как бы все соперники. Но они так сдружились, они так переживают, вот выходят на сцену, они целуются, обнимаются, желают удачи. Если не прошел, они так переживают, все плачут. Вот, казалось бы, соперничество. Но вот дети на одной волне. Наперадзе яшчэ некалькі этапаў вакальнага шоу. Канкурэнцыя велізарная, бо дзеці вельмі таленавітыя. Першы прамы эфір вакальнага шоу «Фактар Бай дзеці» пачнецца ў пятніцу 10 красавіка ў 19 гадзін на канале «Беларусь-1». Зараз ад рашэння тэлегледачоў залежыць лёс удзельнікаў у праекце. Дорогие гомельчане, давайте проголосуем за нашу арию. Ірына Драбушэўская, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Улады Парыжа забаранілі аренду электрасамакатаў. У Гомелі ж пракаціцца можна, калі асцярожна. З 10 красавіка карыстанне сродкамі персанальнай мабільнасці будзе ажыццяўляцца па новых правілах. Падставай для новаўвядзенняў стала слабая дысцыпліна карыстальнікаў. Нагадаем, у мінулым месяцы адбылося рэзананснае ДТЗ, дзе пацярпелі двое падлеткаў-парушальнікаў. Адпаведныя змены правілаў дарожнага руху адбыліся яшчэ мінулай восенню. Важны момант. Веласіпедысты і карыстальнікі сродкаў персанальнай мабільнасці, перасякаючы праезную частку на пешаходным пераходзе, павінны спешывацца. Выключэнне сігналы веласветлафораў. Новыя змены закрануць не толькі хуткасны рэжым, але і часовы. Катанне будзе забаронена з 0 гадзін і до 5 раніцы. Хуткасны рэжым будзе абмяжоўвацца самімі мадэратарамі прылад. В настоящее время подготовлен проект решения Гомельского городского исполнительного комитета, который будет определять алгоритм действия с учетом новых новшеств внесения в правила. Данным проектом решения предусмотрено движение не более 10 км в час на территории города Гомеля, не более 7 км в час при подъезде к пешеходным переходам. Также определены места, запрещенные для катания на них. Это парки, скверы, наши аллеи, мемориальные объекты. Это также вызвано теми конфликтными ситуациями, когда данные лица, двигаясь с явным превышением, выжимая из электросамоката либо других таких устройств максимальную скорость, создавали угрозу безопасности пешеходов. Значит, необходимо данное это было урегулировать, вопрос, внесены соответствующие изменения в правила дорожного движения. Рекомендовано данным лицам управлять транспортным средством, значит, с защитными шлемами. У мэтах бяспекі супрацоўнікі ДАІ праводзяць рэйдавыя мерапрыемствы па папярэджанні правапарушэнняў, асабліва сярод юных карыстальнікаў электрасамакатаў. Пры гэтым немалаважны фактар у прафілактыцы ДТЗ – бацькоўскі кантроль. Паводле дадзеных Гомель-Аблгідрамедцэнтра, на працягу бліжэйшых дзён у рэгіёне захаваюцца складаныя умовы надвор'я. Уначы і днём 10 красавіка месцамі чакаюцца ападкі ў выглядзе дажджу і мокрага снегу. Тэмпература паветра складзе ўначы ад -2 да +3, днём ад 5 да 10 цяпла. У выхадныя дні магчыма пагаршэнне дарожных умоў з-за галалёдзіцы і туману. ДАІ Гомельскай вобласці раіць аўтамабілістам карэктаваць хуткасны рэжым з улікам стану дарогі і надвор'я, трымаць большую дыстанцыю і бакавы інтэрвал. Адмовіцца
абараніцца ад рэзкіх перабудаванняў і экстраннага тармажэння, абавязкова ўключыць габарыты або бліжняе святло і пры неабходнасці супрацьтуманныя фары, пераадолеваць водныя перашкоды на дарозе на мінімальнай хуткасці. Пешаходам пераходзіць вуліцу выключна там, дзе дазволена. У дажджлівае надвор'е бачнасць для вадзіцеляў абмежавана, таму важна зрабіць сябе заўважней, выкарыстоўваць камізэлькі або нашыўкі са святлоадбівальным элементамі. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Гражданин России, совершивший убийство в Гомеле в рамках взаимодействия органов прокуратуры Беларуси и России, предстал перед судом. В 2023 году в одной из квартир областного центра было найдено тело мужчины с признаками насильственной смерти. Более 20 колото-резанных ран. Правоохранителям удалось установить и задокументировать хронологию событий. В ходе предварительного расследования обвиняемый обратился с явкой с повинной и дополнительно сообщил российским правоохранительным органам, что в 2003 году вступил в ряды незаконного вооруженного формирования и участвовал в вооруженной борьбе против федеральных сил и структур власти. Мужчина указал местонахождение спрятанного после приезда из Гомеля автомата Калашникова, с которым он совершал данное преступление. Обвиняемый признан виновным в убийстве, незаконных ношений и хранении огнестрельного оружия и боеприпасов к нему, а также посягательстве на жизнь сотрудника правоохранительного органа. Ему назначено наказание в виде лишения свободы на 16 лет. В Хоникском районе правоохранители обезвредили агрессивную собаку. Животное с признаками бешенства бросалось на хозяев одного из домовладений деревни Поселичи. Пес шатался и кружился на месте, шерсть стояла дыбом, из пасти шла пена. Один из супругов попытался отогнать собаку с помощью вил, но та начала рычать и приближаться к нему. Опасаясь за свою жизнь, сельчане позвонили на линию 102. С учетом реальной угрозы, чтобы обезвредить животное, было принято решение использовать огнестрельное оружие. Местные жители не пострадали. В Гомеле зарегистрирован пожар. По улице 50 лет БССР горела одна из квартир жилого дома. В результате повреждена электропроводка в коридоре. Рассматриваемая версия причины пожара – короткое замыкание электропроводки. Пожар потушен до прибытия подразделений МЧС. Уважаемые зрители, помните о соблюдении правил пожарной безопасности. Не используйте неисправные электроприборы и не допускайте перегрузки электросети. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае задымления подаст громкий звуковой сигнал, предупредив вас об опасности. Еще один пожар произошел в Светлогорском районе. Огонь охватил жилой дом в деревне Красновка. В результате повреждена кровля жилья. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств. В Будокошелевском районе автомобиль скорой медицинской помощи застрял на грунтовой дороге. На помощь пришли спасатели. Инцидент произошел в поселке Якимовка. Работники МЧС отбуксировали транспортное средство на дорогу. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Хоккеисты жлобинского «Металлурга» вышли в финал Кубка Президента. «Волки» обыграли лучшую команду регулярного сезона и прошлогоднего чемпиона «Юность». Общий счет в серии 4-2. В последнем матче счет открыл Стефанович, а чуть позже Волченков поддержал своего партнера. Хозяева установили комфортное преимущество. За 3 минуты до конца матча соперник одну шайбу отыграл. Эти 3 минуты, вероятно, были самыми долгими и напряженными в сезоне. Гости организовали настоящий натиск на ворота Большакова. Но «Металлург» выстоял и вышел в финал. В решающей серии команда из Жлобина встретится с победителем пары «Шахтер-Славутич». К слову, за последние 5 лет «Волки» трижды брали золото. Тем временем у Гомеля новый главный тренер. Клуб достиг соглашения о подписании контракта на предстоящий сезон с Владимиром Копотем. В бытность игроком белорусский специалист выступал за Гомель, а также национальную команду. Именно его гол в ворота Швеции на Олимпийских играх 2002 года является главной шайбой в истории нашей сборной. Владимир Копоть имеет богатый тренерский опыт. С 2011 по 2013 год он являлся старшим тренером в Гомеле, после чего на протяжении 10 лет работал в командах КХЛ «Динамо Минск», «Амур», «Борис» и «Локомотив». А в сезоне 24-25 под его руководством Гомель завоевал бронзовые награды чемпионата Беларуси.
Ислыч и «Динамо Брест» в пятницу откроют программу третьего тура чемпионата Беларуси по футболу в высшей лиге. Гомель свой поединок проведет в субботу на выезде. Соперник «Нафтан». Начало игры в 16:00. У подопечных Андрея Горовцова после 2 туров пока лишь 1 набранный балл. «Славия», успевшая одержать первую победу в чемпионате, сыграет в воскресенье. В гости к мазырянам пожалует «Арсенал». Стартовый свисток прозвучит в 18:00. В Гомеле стартовал турнир по плаванию на Кубок ректора медицинского университета среди студентов вузов Беларуси и России. В этом году на старты во Дворце водных видов спорта вышли 16 студенческих команд. 4 представляют медуниверситеты Минска, Витебска, Гродно и Гомеля, а также 12 команд из России. Впервые в Гомель приехали представители медвузов из Новосибирска и Твери. Турнир традиционный, проводится в 5-й раз. В Гомеле завершился 4-й тур детско-юношеской баскетбольной лиги среди команд девушек 2012-2013 годов рождения. Лучшей в составе нашей команды стала Александра Естремская. По итогам всех 4 туров команда с Дюшор Гомельского областного клуба по игровым видам спорта завоевала путевку в финал 4.